Градус хвалявання за кулісами просто зашкальвае. 20 нямецкіх школьнікаў і каля 60 выхаванцаў маўчацкай санаторнай школы-інтэрната рыхтуюцца выйсці на імправізаваную цыркавую арэну. Для многіх выступленне перад вялікай аўдыторыяй у якасці цыркача першае ў жыцці. У нас в школе существует международный проект дружбы наших учащихся с учащимися школы имени Гутенберга города Берлина. Уже ему 20 лет. И в рамках этого проекта 5 лет назад у нас появился международный эксклюзивный проект, который нигде нет. Это цирк-проект. В чем его сущность? Артисты из Берлина приезжают к нашим детям и вместе с берлинскими детьми обучают их цирковому искусству. Усяго за 10 дзён пад кіраўніцтвам трэнераў з берлінскага цырка кожны з дзяцей літаральна з нуля навучыўся якому-небудзь майстэрству. Тут вам і хадзьба на хадулях, і паветраная акрабатыка, і цялесная перкусія, жангліраванне, фокусы, эквілібрыстыка і клаунада. Я в первый раз участвую в этом проекте. Я выбрала ходули, потому что я видела, как выступают многие, и мне понравилось. И было сначала трудно учиться, но потом стало легче. Я здесь учусь второй год и участвую в цирковом проекте. В прошлом году я научилась ходить на канате, а в этом году я выбрала шары і навчилась ходити на шарах. Кожны з вучняў санаторнай школы-інтэрната, дзякуючы праекту, не толькі вучыцца дарыць усмешкі гледачам, але і засвойвае навыкі работы ў камандзе. Школьнікі вучацца слухаць адзін аднаго, падтрымліваць і ўпэўніваюцца на ўласным вопыце, што калі вельмі пажадаць, навучыцца можна многаму. Галоўнае верыць у свае сілы і рупліва працаваць. Я думаю, что это очень здесь поможет детям, потому что они могут себе снова познакомиться и развивать способности, которые они, может, раньше еще не знали вообще в себе. Сначала они думают, что «Уй, это я не могу». И потом, если они долго тренироваться, потом уже умеют. И они очень горжуць самым сябе патом. Канешне, большасць гэтых дзяцей у будучым зусім не збіраюцца прысвячаць сябе цырку, але тая смеласць, руплівасць і азарт, якія ім падарыў праект, застануцца з імі назаўсёды, як і ўпэўненасць у тым, што жыццё абавязкова яшчэ падурыць мноства разнастайных магчымасцяў. Алена Ракудзіяна Мішук, Мікалай Руцкі, Тэлерадыёкампанія Брэст.